папялушка хрустальный туфлик, и он оказался ей аккурат по нозе. И это мне. Так. Ой, зірнув принц на дзяўчыну і пазнаў сваю нараджоную. Я зараз заплачу. Ой. Так само мне. Адвёз ён папялушку ў свой палац, і згулялі яны шыкоўнае вяселле. Ой. І злую мачеху з сёстрамі таксама паклікалі. Навошта? Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мачеха з сёстрамі толькі шкодзілі папялушцы і адбіралі ў яе ўсё, нават туфлік хрустальны. Ой, а чаму стол такі пусты стаў? Ой, дзіўна. Цёма, куды? Ого, неспадзянчык. Прывітанне, Яна. Вечер добрый, сябры. Ты мне зубы не заговорвай. На что ты хотел стягнуть мою книгу? Ну, как почитать, ну на что же еще? А просто дозволу попросить не додумался? И куды поделись остатние речи? Речи? Якие речи? Нічого не бачив і нічого не чув. Так. А ну, погляди мне в очи. На что? Погляди, погляди. Я хочу проверить, ты не хлусишь ты. Ну, коли ласка, вась, гляджу. Ой. Ага, чому в очі одвел? Чи мало чому, нечто у вока трапило. А я ведаю, что. Что? Сумление. Соромно признаться, что чужие речи взял. Вось и выдумляешь. Чому гэта чужие? Яны цяпер мае. Ой. Ага, вось ты сам себе и выдал. Где все сховал? Там. Няси назад. Не. Чому гэта? Тому што яны тут нечыйныя валяліся, а цяпер будуць гаспадарскія. Неправда! У іх і раней гаспадары былі. Я, Топа, Бузик, усе мы. Вы пра іх не клапаціліся, а я паклапачуся. І ў вадзічцы памыю, чысценькія будуць прыгожанькія. І камп'ютар? Што камп'ютар? У вадзічцы? Ага, ты ён жа адразу працаваць перастане. Ой, і праўда, тады яго мыць не буду. І кніжку твою таксама не буду мыць. Разумею, што паперу нельга мачыць. Так, ды што з табой сёння, Тёма? Ніколі такім скнарам ты не быў. Ну, усё мяняецца. Мне такія змены не падабаюцца. Нясі ўсё назад, кажу. Не буду. Ах, так, тады я сама. Куды? Не чапай, гэта ўсё маё. Ось так. Это мой. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой, а что тут такое? И кто тут? Ой, ку-ку! Яна, Тёма, я вас нашел. Дядуля Добродей, привітання. Добрый вечер. А чему вы сховались? Мы не сховаліся. Я адваёўваю у Тёмы рэчы, якія ён несправядліва забраў. Справядліва. Яны цяпер усе мае. Я іх позначу, вы ж самі паглядзіце. Где? Вот. Менавіта, гэта мой асабісты падпіс. Дядуля Добродей. Я сам яго прыдумаў. Тут напісана Тёма і прыгожая загагуліна ў канцы. Здорава, правда? Вось таму ўсё цяпер маё. Ха-ха-ха. А калі б я свой асабісты подпіс прыдумала і паставіла на рэчы, яны б мае былі? Ну так, але ты гэтага не зрабіла. А я твае закрэслю, а свае пастаўлю. Яна з загагулінай. Яшчэ лепей будзе, чым у цябе. Гэта несправядліва. Чаму? Ты ж так зрабіў, і мае рэчы, і Топавы, і Нестаравы сабе прыхапіў. И мои. Ой, Тёма, и на моим чародейным куфле так само твой подпис. Як так? Вось, бачыце, дзядулечка, я ж кажу, усё забраў. Тёма, на цябе гэта зусім не падобна. Слухай, а гэта не ты куфар адчыніў? Я ж яго пакінуў зачыненым.
Ну я. О, тады ўсё зразумела. Куфар не любіць, каб чужыя рэчы без дазволу бралі. Ну, вядома, хто ж гэта любіць? Ага, калі ты адчыніў куфар, ён цябе за гэта ператварыў у скнару. Вось як! Цёма, выходзіць, гэта ўсё чары? Але ты не хвалюйся, зараз дзядулечка іх адменіць. Не, не трэба нічога адмяняць. Мне і так добра, калі ўсё маё. Я паўсюль свае подпісы панавешваю, ах! Дзядуля, добрадзей, хутчэй зачыняйце куфар! Добра. О, а, Ой, што? Цёмачка, ты як? нормально. Толькі за вухам нешта казытліва. Ой, пасля адмены чараў такое бывае. Ну, як лепей, Цёма? Ой, дзякую, дзядулечка. А чаму вы на мяне так глядзіце? Цёма, а ты болей не хочаш усё сабе забраць? О, не, дзіўныя якія. Ой, значыць, атрымалася. Усё ў парадку. І што тут здарылася? Растлумачце толком. Ой, а чаму на ўсіх рэчах напісана Цёма? Мы табе зараз усё растлумачым. А для вас, дзетачкі мае любыя кветачкі, мультфільм. Дык вось. Ну вось і ўсё на сёння, даражэнькія. Слухай, Цёма, а ты добрую ідэю падказаў. Якую? Ну, трэба усім свой подпіс прыдумаць. І мне, і топу, і босліку. Не пашкодзіць. Гэта нібы асабістая пячатка. Часам можа і спатрэбіцца. Вы толькі ў скнару не ператварыцеся, як я раней. Не ператворымся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай ночы, дзетачкі мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца. Сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.